Проверяю гук. Гульня вельмі зацішаная у нас. Давайте до наших звычайных параметраў дойдем. Ось так. Пасля рэвольта вельмі зацішана ўсё. Ёсь, нормально. Павінна быць у парадку. Добрый дзень, добрый дзень. Зараз я нават паведамленні у соцсеткі не закидываў. Сёння пачынаем пазней, як я казаў, панядзелак магло бы увогуле ўсё адмяніцца, але не адмянілася. Зараз дайце запушчу. Так. Паспяхова наведала бюракратыю. Ну, типу таго, там у банк трэба было падысці разабрацца з рахункам. Ось, і банкі трохі пазней пачынаюць, і там, у прынцыпе, я вырашыў, што лепей нават не спрабаваць хуценька не паспець перад стрымом, лепей проста спакойна прыйсці, ўсё вырашыць і вас папярэдзіць адразу. З думкай, што не патрэбна зараз бегчы дадому і там нешта рабіць. Так. Я яшчэ паведамленне пакуль пішу. Так, ёсць. Зараз. Трэба ж знайсці нешта для таўматурга сабе яшчэ малюнак які. Так. Ёсць. Посту тьютары ёсць. Зараз на блюска яшчэ закінем. Ёсць. Цудоўна. Добренька. Усё, зараз ужо пачынаем. Добрый дзень, вітаю. Мы сёння будзем далей працягваць праходзіць таўматурга. Праходзіць гэта вельмі глосна сказана, гэта не зусім праўда, таму што мы будзем у першую чаргу трэніраваць польскую, і гэта асноўны сэнс гэтых стрымоў, так? З-за таго, што мы сёння пачалі пазней, то атрымліваецца, што мы можам спакойненька сабе прасядзець, можа быць, нават да канца стрыма. Паглядзім. У мяне ўжо сёння была трошкі трэніроўка польскай у банку. Ось. Зараз яшчэ і дадаткова наверх будзе трэніроўкі ў самой гульне. Як мы праходзім? Мы чытаем усе нататкі, усе дыялогі і спрабуем зразумець кожнае слово. Ну, як бы, я для сябе яго, як бы, ўсё разумею. Я, па сутнасці, як бы, разбіраюся з кожным словом, з кожнай непаразумеласцю, нават самай мелкай, вельмі, ну, наколькі магчыма датошна і наколькі мяне хапае. Таму што ёсць запас пэўны, колькі можна вывучыць альбо запомніць за дзень, ну, скажем так. Мозг такая штука, што гэта трэба трэніраваць, як мышцу, ведаеце, вось вы уходзіце там і трэніруецеся, пачынаеце з малага і па крыху павялічваеце напружанне, і вы не можаце зарабіць адразу ўсё. Гэта не нейкая... Трэба да гэтага ставіцца ніяк, па тыпу, у мяне столькі-то працы, трэба якое-то поле перада мною там цэлае, яго трэба спачатку да канца апрацаваць. Не. Гэта не так працуе, гэта трэба трэніраваць свой мускул, скажем так, ведаў. Ось, так што гэта мы і займаемся, цягліцу гэтую мы і распрацоўваем. Вось. У нас што па падзеях? А музычка не скончваецца, так? І я што, А яна прям не скончваецца, музычка. Вось, зараз скончылася. Вось, мы па сутнасці ў вёсцы, давайте па падзеях. Мы ў вёсцы, дзесьці ў Грузіі, наколькі я разумею, так? І мы прыйшлі сюды, каб лячыцца, магчыма. Нават вось такое мы збіраемся рабіць. Вось, нам патрэбны лекар, і гэты лекар дзесьці ў гэтай вёсцы можа быць. Так.
І от я тут агледзеў усё, з усім паразмаўляў, так? Нешта іншага не бачу. Я нейкі дыялог прапусціў. І нататку яшчэ. Нататкі, давайте нататкі яшчэ пачытаем, у нас ёсць непрачытанае. Гэта па інфармацыі па гульне, так? Пра тое, хто мы такія. Лісты мы гэтыя газеткі мы прачыталі. За Каўказ зараз. За Каўказе сова прылятуе. Давайте пра мясцовасць. Самая фракцыя нават расійская імперыя, каралеўства польскае. Вось, ну гэта бягучы стан. Ён як бы нам вядома, што там будзе. Давай біцца, атрымаем люлей. Не, ну слухай, ну так, нататкі могуць пачакаць. Мне просто... я вось прачытаў пра упыра і паймана, вось гэта две істоты нейкія, якія ў нас ёсць, салюторы нашыя. Далей просто тэрміналогія, хто так сказа, што такое салютор, пра грымуар, пра шляд. Гэта вось тое, што мы адчуваем. У баржоме трэба гаць. Ды не, там лячыцца, там патрэбны спецыяльны лекар нейкі. Што такое таўматургія? То бок вось гэта ўсё, яно тэрміны гульні. О, у нас ёсць рэвальвер. Єдине, що винесуємо з дому і правдиві мені се придає, незаводне до tej pory, nie pamiętam jak się u nas znalazł, to od niego zaczęła się historia mojej banicji, właśnie to słowo ja tego nie wiedziałem. Мы чуваем прысутнасць для рэлефа пухнатай сутнасці. Іх там носіць нармальна. Карацей, там жалудочак ёсць. І, ну, самыя лепшыя цацкі для катоў гэта розныя. Там, вось, жалудок, напрыклад. Вось, і зараз Фрэя шчаслівая яго носіцца. Просто справа ў тым, што яна час ад часу заганяе яго пад халадос, гэты жалудочак, і ўсё, ён там застаецца надоўга. Да бліжэйшага моманту, пакуль мы не дастанем зноў яго з-пад халадосу, калі нам нелянотна будзе. Вось, мы дайс шукалі. Вось, узгадаў. Вось. Мы, карацей, прадзяўбылі 10 дайс. У нас была сесія гульнявая, і прадзяўбылі дайсы. І дзе мы правяралі, гэта якраз такі пад халадосам, можа быць, каты гуляліся і загналі дайсік. Вось, ну, пад халадосам там не знайшлося, але знайшоўся жалудочак. Вось мы да жалудочак дасталі, і зараз вось, як бы, коцька, фрэюшка гуляецца з ім. Так, давайте вось гэта баніцыя. Давайте. Карыстацца нам, трэба ўсе слоўнічкі адчыняць. Баніцыя. Ёсць такое. Што гэта? Выгнанне. Ага. З рэвальвера пачалася гісторыя майго выгнання. Як жа драматычна то бжмі. Як жа драматычна гэта гучыць. Рэвольвер баніты. Ага. Ну, якраз такі рэвальвер выгнання. Стралок на выгнанню. Бздуры. Безглуздзіцца. Звязаная нататка тата. Тата можа быць важная. Станіслав Шульскі. Таўматург мой ойцец. Нават матка miał go dość po kilku latach małżeństwa. Więc odeszła. Tylko ja odziedziczyłem po nim. Tak, ja odziedziczyć. To ja nie ведаю. Tylko zaraz zrozumiałem, że to rewolwer od Revolve. Ну, типу так. Так. Ось гэта. Одзедзічывам. Одзедзічаць. Атрымліваць у спадчыну, а одзедзічыць? Ну, атрымаў спадчыну, адзедзічыłem по ним эмоцje, ale nie zbliżyło nas to do siebie. Kiedy moje emocje się ujawniły, choć się zjawili się, ale ja nie ujawniać, kiedy проявилась moja moc. Odeszł mnie do Paryża, odesłał mnie do Paryża, nigdy mu tego nie wybaczę. A czemu tata to odprawił jego? Некий дивный тата, короче, их был. Ну или гея-сестра. Давайте пойдем далей наперад. Калі што, да дзённіка мы яшчэ вернемся. Вітаю ўсіх, вітанчыкі. Сёння у нас стрым, як і папярэджваў, у нас сёння затрымаўся стрым. Мы, насамрэч, менш. Камера сама поразгарнулася? Рэальна сама. Цікава.
Карацей, сёння у нас стрым спазніўся, так, і гэта па плану, таму што трэба было ў банк пад'ехаць і разбірацца са справамі. Вось, з справамі разабраўся і зараз вось вярнуўся. Я не быў упэўнены, калі гэта ў мяне атрымаецца, мала ли мне там затрымка якая будзе. Вось, таму трошкі пазней пачалі. Panowie, czy gospoda to tutaj? Ty, putnik, ty z daleka idziesz? Owszem, jestem zmęczony. Ładne buty. Ciepłe? О, а што гэта за варыянт такі ён з'явіўся? Думна адповедь. Не толькі чэрпе з пазёму твоей сказы думы, але руніш накармі яго яшчэ бардзей. Овшем. Што такое овшем? Я не ведаю. Овшем. Нешта. Так, ага, але і альтэрнатыўны варыянт наадварот. Што? Паведь же овшем, што наадварот. Угу. Паведзець, што тыпу яна не гэта самае, што яна не цёплая наадварот. Думна адповедь. А чаму яна думна? Думны гэта па тыпу ганарлівы ганарысты. Так. Адповедь не тільки черпе з позьому твоєї скази думи, але również накармі її jeszcze bardziej. По типу, ну, ганарлівий свою. Угу. Ну, а давайте вось гэту думную адповедь, короче, ганарлівую адказ будзе. Не казуй страху, паведь же овшем. Гэта значыць, што, по типу, не паказаць страху і сказаць, што наадварот. Rzeczywiście, buty mam wyjątkowo ciepłe. Dziękuję. Ага. А, не, наадварот, типу, Prędzej czy сапраўды. później skopią Ja nie rozumiem. tyłki soldatom. Nie kuś, Luka, nie kuś. Zaraz do ciebie wrócimy, tylko załatwimy formalności z tym turystą. Idziesz z nami. My carskie soldaty. Twarze raczej nie pasują do munduru. Bardziej do złodziei. Угу. Chyba Narywałem nie się. chce rozmawiać z nami po dobroci. Опа. І вось яны бойкі нашыя, так? Бойкі, я так разумею, JRPG-шныя такія больш. Варункі звычайства. Так, давайте, варункі. Гэта, по-моему... Ну, па сутнасці... Блин, зараз пачекайте, я зараз як чихну. Не? Не чихнуў? Раптоўна. Варунак. Які варунак? Это, типу, умова дадзеная. Ага. Акалічнасць, абставіны, умовы. Ладно. Вось я умову, типу, ну, в такому сенсі тільки розумів. Але... Так, умови звичайства. Що таке звичайство? Звичайство перемоги. Добре. Умоwy перемоги. Зрозумів. Jeżeli wrogowie stracą wszystkie punkty życia, wygrasz walkę. Punkty życia wrogów widnieją na paskach. Paskach это хутчэй за ўсё полосачка, так? На пасках под их стопами. Твои пункты жыцця знайдзеш в левым дольным рогу экрану. Ну, тут я ўсё зразумеў нават. А венцай? Ну гэта... Нічога такога. І што? І што далей? Там до валькі. Добра. Покроковая бойка, і я так разумею, реально гэта JRPG. Наколькі гэта выглядае. Ну так, я магу просто па сутнасці. Вольна. Гэта павольная атака. Добра. За паўную атаку абяры іконку умеянтнасці над праціўнікам. А давайте вось гэту за паволеную, яна хутчэй за ўсё адразу вынесе аднаго. Ау. Оп. Вось моя атака. Ау.
Толькі 2 пункты улетае, не гледзячы на то, што гэта мяне ножикам парэзалі. Калейка дзявань. Хутчэй за ўсё гэта калейка тыпу хадоў, але дзявань. Дзявач, дзявачка, дзявальнасць, дзявання. Дзявальнасць. Дзейнасць. Ну так, калейка дзейнасцяў. Так. Перцепция позволит ей превидеть działania wrogów. Tak, żeby dowiedzieć się, co planuję, rozwiń kolejkę działań, a znajduj się na górze ekranu. Dobra. Tempo umiejętności. Хуткасць магчымасці, так? Ўсё. Давайте я упэўніваюся ў кожным слове. Нават калі умеентнасць. Умеентнасць, вось яна, здольнасць, ну так. Хуткасць здольнасці. Каждая умеентнасць ма свае тэмпо. Вольнейшыя умеентнасці są potężniejsze, ale wymagają przygotowania. Stwarzy to ryzyko, że wróg zaatakuje cię pierwszy. Dobra, больш павольныя здольнасці, у кожнага здольнасці ёсць свая хуткасць, а больш павольныя здольнасці даюць магчымасць ворагу цябе атакаваць. Ну і вось атрымліваецца. Гэты чэл атакуе мяне праз раунд, і я паспею атакаваць яго ўсё роўна хутчэй, не гледзячы на тое, што як бы я павольнай здольнасцю скарыстаюся. Давайте зробім. Ёсць? Ага, і я ўсё роўна да наступнага раунда буду чакаць. Я мог бы атакаваць яго 2 разы. Ну ладно, давайте доб'ем. Ёсць. I się ruskie doigrały. Nie doniosą na nas. Wstydu sobie narobią, jak powiedzą komu, że ich taki kaleka sprał. Спраў. Вось гэта. Што такое спраў? Ну, типа перамог, а спраць. Што такое спраць? Адмыць. Адлупцаваць. Размоўна. Ну, то сленг. Так-то яно спраць, гэта, па сутнасці, памыць, але гэта яшчэ і сленг на адлупцаваць. Добра. Тут разу калек. Не, нормально, мы. Не абражаемся. Мы ж выглядаем вельмі хворымі, мы ж прям вельмі не ў парадку. Табаку можна паладзіць. Гжэчны. Гжэчны песак. Гжэчны. Так, не? Няма такога. Гжэчны. Делікатны, ветлівы, выхаваны, паслухмяны. Ага. Паслухмяны хлопчык. Добра. О, давайте, бойка была? Не, ён не добры, гэта важна. Мне зараз трэба не вайб, типу, ёсць, скажем так, калі ўжо слово ведаеш, у прынцыпе, ты можаш просто вайб слово ты адчуваць і хуценька перакладаць, так? Альбо адаптаваць гэта неяк. А зараз мая мэта не адаптаваць і неяк просто зразумець, типу, я зразумеў. Не, мэта не зразумець, а ведаць. Я ўжо пра гэта не Віктора, гэта я. Ну выбач. Ну, я ў любым выпадку, для тых, хто, ну, гэта самае, мне вельмі важна ведаць дакладна, прям. Я вось, ну, асноўная мэта гэтага стылю стрымоў, скажам так, якраз такі ў тым, каб ведаць дакладна. Ну так, лагічна, я зачапіўся за слово, якое я не ведаю. Так. Што я жадаў? Я жадаў нататкі. Вяртаемся да нататак. Нататкі адна з самых складаных штук. Я калі закрыю нататкі, я буду сябе спакойней адчуваць, так? Давайте по парадку. У нас ёсць, давайте пра сям'ю нашу пачытаем. Пра нас. Якби хтось то кiedyś znalazł, to niech odeśle to do Wiktora Szulskiego. Ludzie gubią różne rzeczy, zdarzy się. Ага, калі хтосьці гэта знойдзе, то, калі ласка, адашліце да Віктора Шульскага, то бок да нас. Людзі губляюць розныя рэчы, такое здараецца. Dziwnie tak pisać samemu o sobie. Rodziłem się taumaturgiem, a 22 września, gод ja budu wymoliać veľmi długo, gод u Warszawie, roku w Warszawie, pod zaborem carskim. Zaborem? Jak można być pod zaborem? Zabor.
под забором. Ну, хутчэй за ўсё под контролем. Не ведаю. Под забором. Значение. Под забором. Co to znaczy? Ziemia Rzeczypospolitej pod zaborami. Ziemia Rzeczypospolitej obojga narodów wcielone w następstwie rozbiorów do państw zaborczych. Zaborczych. Co такое подзабор? Заборы. Słownik języka polskiego. Zabory. Zabory. Можна, калі ласка, вось. Акупацыя панства, так. Гэта у нас якраз таки акупацыя. Bezprawne zajęcie obcego terytorium. Terytorium okupowane przez obce państwo. Sprawowanie władzy na terenie okupowanym. No, krócej pod okupacją. No, zabrali ziemię. Tak, mnie prosto potrzebna. Mnie by wiedzieć jeszcze больше, no, u jakim po rozbiorze Polski, pod czema była Polska w swojej historii, zaborów. Просто ці можна гэта выкарыстоўваць гэта самае у якіх выпадках можна выкарыстоўваць. Тыпу гэта толькі гістарычны тэрмін і толькі тэрытарыяльны, калі адна краіна кантралюе іншую, альбо, ну, то бок мне патрэбна разумець які тыпу абмежаванні ў гэтага. Я спрабую зараз што-небудзь знайсці. Под забором przykłady. Ой, jest полянцы под заборами. Просто якімі гэта, ну, адзінае, што я знаходжу, гэта якраз такі, калі палякі былі пад кантролем, то бок я не бачу нават прыкладаў, калі хтосьці знаходзіцца яшчэ пад, ну, пад акупаваным. Я рэальна, я бачу толькі пра польскі, то бок прускі. Ну так, я не бачу. Я шчыра, я бачу толькі у кантэксце першай старонкі, 3 старонкі Гугла мне даюць выключна кантэкст Польшы. То бок, ну, канкрэтна кантроль Польшы. Нават ніякіх іншых узгадванняў няма. Ну, тыпу, няма такога, што навіна, што вось такая тэрыторыя акупаваная. Вось такога. Такога няма. Выключна гістарычнае тексте. Так, под забором царским. 15 лет тему заварваем пакт з моїм першим салютором. Упырем. Ось наш перший салютор, і гэта упыр. Пробував потім, дзенькі яго моцы, помочь прыяцелёве. Не вышло. Ойцец быў всцеклы. Карацей, 12 гадоў назад ён атрымаў сілу ад даты, і, ну, я не ведаю, якім чынам, ён сказаў пра спадчыну, тыпу, атрымаў спадчыну сілу, і першы салютор яго стаў упыр, вось гэты. Потым, дзякуючы яму, ён спрабаваў дапамагчы сваім сябрам, але гэта не атрымалася. Відаць, як крэсы. Я бы хутчэй сказаў, што пакуль я не знайшоў канкрэтнага пацверджання, што гэта, ну, тыпу, нельга выкарыстоўваць у ніякім іншым кантэксце, то я бы сказаў, што, ну, карцей, да таго, што у мяне няма адваротнага, што тыпу пацверджання таго, што толькі ў гэтым кантэксце патрэбна выкарыстоўваць, то я бы пакуль пакінуў як невядомае. То бок гэта можна ну, хутчэй за ўсё яно будзе выкарыстоўвацца толькі так, і лепей, можа быць, у іншых кантэкстах не выкарыстоўваць. Ось такое, у невядомасці лёгка пакінуў бы.
Вось, але калі пра заборы хутчэй ўсё кажуць, гэта хутчэй за ўсё маецца на ўвазе канкрэтна польскі і канкрэтна, ну, там прускі маецца, ну, то бок любы, там 3 перыяды нейкія узгадваюцца, вось першыя 2 старонкі Гугла, там пра розныя краіны ідзе гаворка. Польша ж была адна, Польша, магчыма, самая краіна, якая больш за ўсё разоў знікала з мапы. Типу, яна знікала як краіна, потым з'яўлялася, потым зноў знікала, потым зноў з'яўлялася. Мне падаецца, яна рэкорд трымае ўвогуле. Ну, типу, гістарычна. Не па колькасці часу, а па колькасці разоў канкрэтна. Зато збіраць усё польскім кантэкстам. Ну, калі я буду там нейкі, гэта самае, экзамен здаваць на яшчэ веды, то мне хутчэй за ўсё гэта таксама спатрэбіцца. Вітаечку, вітаю. Ну, як Польша? Ну, я сур'ёзна. Яна, па-моему, 17 разоў знікала як краіна. Рэч Паспалітая не раўно Польша. Але яны лічаць сябе, ну, типу, з пункта гледжання краіны, яны, як бы, скажем так, адсутнасць самакіравання. Вось такое. Давай так. Рэч Паспалітай, ўсё ж такі яны малі сваю, нават у Рэчы Паспалітай не мелі самакіравання. І я скажу, Рэч Паспалітай гэта толькі адзін раз, калі яны, ну, знікалі. 17 разоў, пра які я кажу. Я, по-моему, 17, у меня нешта лічба такая вісць у галаве. Я не кажу пра 3-4 разы, там один раз туды-сюды, гэта не вельмі ўплывае на гісторыю. Так. Ну, дарэчы, з пранкам можна паспрачацца наконт таго, што яны то ўспрымаюць Рэч Паспалітую як сваю краіну. Некаторыя з іх, ну, прям на поўным сур'ёзе. Некаторыя такія, ну, хрен яго ведае. Там, типу, яны называюць просто Рэч Паспаліта або двух народаў. Вось, ну, двух народаў яны называюць гэта. Ну, это нават вось у кантэксце пад заборам там было нешта такое. Палякам зручна лічыць Рэч Паспалітую Польшай. Не, ну, гэта заўсёды ж так. Ну, типу, гэта ж заўсёды такая... Я з літоўцамі там у іх спрэчка была на гэтую тэму. Даўно. Можа, гадоў на 20 назад гэта была актуальная тэма. Не, гэта, типу, людзі аўтаматам так робяць. Ну, гэта актуальна. Ну, типу, гэта людзі рэальна так робяць. Ну, типу, яны ўспрымаюць вось такі когнітыўны злучок, яны лёгка робяць. Так прыемней думаць. Не таму, што гэта праўда, таму што так проста прыемней думаць. Так, не выйшаў. Отец быў сцеклы. То бок ён дапамог сябрам на штаўматурах, Віктор. І ён не атрымалася яму дапамагчы сябрам. Отец разлаваўся і даслаў яго да маткі ў Парыж. Потом нарубіў ім велик глупств, праве страціў ім свае моцы і він з упырем. Teraz jestem tutaj złamany i samotny. Moja ostatnia nadzieja jest wędrowny mistyk, taki los. Dobra, карацей, ён, мне падаецца, нешта, у якім ён нечага яшчэ нарабіў, у выніку згубіў сувязь са сваім жа салюторам. Але я не разумею, якім бокам да салютора, у нас же ёсць салютор вось яшчэ, Пайман, а гэта слово. Тэрце, слово, не ведаю, цікаво, пакуль не разумею, як у іх усё тут звязана. Сябру, аднаму сябру. Помóc przyjacielowi. A nie przyjacielu? Okej, ja nie wiedział, że on tak formuецца. Часткі гісторыкаў Літвы лічылі, а мои лічаць, што выкал яны, а астатнія так праяпіліся. Ну, так. Я кажу, гэта тыпу ок. Ну, гэта як бы ок, просто тут не тыпу прям спрачацца з імі. Гэта трэба, для гэтага трэба мець сваіх гісторыкаў, якія могуць з людзьмі гэтымі размаўляць на іх жа ўзроўні. Вось. І няхай вось гэтыя людзі паміж сабой там спрачаюцца. Да, мне падаецца, ну, прям такі шлях. Там было, што ён спрабаваў Пайман схапіць і надарваўся, згубіў сувязь з буром. Так, дакладна, нешта такое было. Угу.
Так, давайте тут ёсць яшчэ, канешне, шмат чаго. Давайте мы пара нататак і геймплей, потым пара нататак і геймплей, так? Каб мы закрылі. Я ожидаю закрыць просто нататкі, тут не засталося не так шмат насамрэч. Калі падумаць, тут засталося пра фракцыі, пра Польшу, пра імперыю расійскую, так? І вось гэтая тэрміналогія, типу, што такое салюторы, што такія сказы, і вось гэта такое. Давайте пра салютору пачытаем. Салютор мае вели назв. Кедавы лаціна была в моде. Якийсь менджец назваў ці істоты прыбышамі. Давайте. Шукаем прыбышаў. Прыбыш. Прыйшоў чалавек, прышелец. Ага. Прыбышамі. В верзеннях людовых. Верзення. Это хутчэй за ўсё ў казках. Историях. Верзение. Верзение. Верование. Угу. Где там сгубил? В вижениях людовых... ну, виження. Має сенс. В вижениях людових називається часом демонами або аньолами. Духами чи часом вжить. Вженч. Что такое? Просто открыто, без хитриков. Просто зусім. Чи часом вженч боствами. Не wiem skąd pochodzą. Forma odzwierciedlają. Odzwierciedlają. Odzwierciedlać. Гэта адлюстроўвае. Добра, адбівае. Форму odzwierciedlają wierzenia i przesiady. Przesądy. Przesąd. Гэта забабоны, прымхі. Ось. Так. Зараз са словаў, якіх не ведаў, цэлы сканс трэба будзе зрабіць, але мы да гэтага вернемся. Давайте я пачытаю яшчэ. Так. Польскі давальны склон мужчынскага роду. Каму чаму? Самы просты. Заўжды падстаўляй канчатак ові. Акрамя пану, богу, осу, аслу, льву, псу, коту. Яшчэ пара слоў, не памятаю дакладна. Ага. Прыяцелёві. Дапамагчы прыяцелёві. Добра. У мяне мне ёсць тыпу базовы польскі, але ён вельмі базовы. Тыпу прям мне там А1 і ўсё. І А1 з можа там палова А2 ёсць. Можа быць трэць А2, ну штось такое. І гэта было, калі я вучыў. Зараз я не вучыў ні халеру ўжо некалькі гадоў. Нічога не чытаў нават. Я час часу навіны ўключаў, там паседжанні нейкія на фоне і ўсё. І як бы там шмат чаго кажуць, але сэнс яно просто ператвараецца ў шум, калі вы не спрабуеце разабрацца, то яно просто ў шум вельмі хутка звальваецца і ўсё. А0,5. Не, там тыпу А1,5 у мяне хутчэй. Типу, у меня есть полный А1, и отрывается у меня на А2 не хапает, отрывается А1.2, я бы сказал. У меня такой прикладной уровень. Так, не wiem skąd pochodzą, форма так, где там? Форма odzwierciedlają wierzenia i przesiądy ludzi z różnych regionów. Mimo, że ci sami ludzie nie potrafią ich zwykle dostrzec. Мне складаны сказ, прям складаны. Формамі яны нагадваюць вераванні і забабоны людзей з розных рэгіёнаў. І вось зараз мімо. Мімо гэта ж можа быць не міма, ні халера быць. Давайте пачнем з першага слова. Не гледзячы на, не зважаючы на перакор, на суперак. Гледзячы на гэта гэтыя самыя людзі не патрафіць. Гэта патрапіць, по-моему. Потрафіць. Здолець, змагчы, быць здольным. Гэтыя самыя людзі не здольныя іх звычайна достчэць. Хутчэй за ўсё пабачыць. Достчэць.
Достчаць. Прыкмеціць, заўважыць, угледзець. То бок яны самі не могуць іх пабачыць, але нейкае адчуванне унутрана ёсць, то бок яны адлюстроўваюць вераванні гэтых людзей. Цікава. Вітаю, Вячеславович. Вітанчыкі. Сядзім, разбіраемся з нататкамі. Я можа быць, гэтую нататку зраблю і потым пойдзем далей просто, таму што гэтая нататка складаненькая мне, я бы лепей перапынак зрабіў на геймплей. Асобы шчагульне вражлівыя, шчагульне агулам шчагульне асабліва, ага. Так, асобы асабліва чулівыя, такія як артысці, гэта хутчэй за ўсё мастакі, не? Артыста. Мастак, так. Такія як мастакі часам са ў стане зубачыць іх маніфестацыі. Дзікія саліторы змяняюць свае месцы побыту, podążając ага. Не упэўнены. Па тыпу працягваюць. Падонжаць. Накіроўваюцца, спяшацца. Мяняюць сваё месца жыцця. Яны падарожнічаюць за людзьмі, за нейкімі хібамі ўнутры людзей. Вось, яны падарожнічаюць, яны такім чынам перасоўваюцца, яны проста па тыпу чапляюцца за людзей, па сутнасці з імі едуць, я так разумею. Ну, альбо проста следуюць за імі. Так. Teraz ludzie częściej podróżują. Kiedyś w Sankt Petersburgu widziałem Sfinksa. Ось так ось. Ну ладно, давайте, хопить. Трошки потім нагоним ще по нотатках. Там ось бач начало, і хоча за ўсё гэта той, хто нам Распутін там, каб вы разумелі. Але мы не пойдем не до Распутіна, а до гэтай газеткі. Весці з Єреваня. Як доносять наші кореспонденті, новоіменований генерал-губернатор провінції Єреванський, książę Napoleon Louis Józef Jerome Bonaparte, przybył właśnie do miasta. Najwyżsi urzędnicy dokonali uroczystego powitania. Następnie odbyła się kolacja z udziałem przedstawicieli najznamienitszych rodzin Jerewania. W kolejnych dniach planowanie jest przemówienie generał-gubernatora do mieszkańców miasta. Przemówienie. Co такое? Przemówienie. Przemówienie. Промоў выступлення. Добра. Ну вось на спойлеру. Я навёў просто мышкой, там где оно лёгко. Так, а слухайте, а год які у нас? Давайте-ка... У якім мы годзе? Яшчэ раз. Впісы... 10... У 1875 ён нарадзіўся. А пачакайце-ка, Бонапарт, да якога Наполеон жыў? Ён жа, тыпу, ужо павінен быў быць у выкананні, так? Альбо гэта іншы, там, Наполеона ўжо было там шмат, я калі не наблытаўся. Там можа быць іншы Наполеон просто. Так. Нарадзіўся... Не, пачакайце-ка, гэта мне не тытул яго цікавіць. А калі ён нарадзіўся, то? Де там інфармацыя? Дана біяграфічная. Нарадзіўся ў 1769 годзе. Помер у 1821. То бок ён павінен быў быць... Ну так, калі гэта Наполеон, то гэта нейкі іншы Наполеон. Хто там? Дзе там яшчэ раз гэта газета? Наполеон Луис Йозеф Джером. Наполеон
Луїс. Жером. Луїс Жером Наполеон. Луїс Наполеон. Віктор Еммануель Леопольд Марій Бонапарт. Божухна, ні, гэта ж не то, ён радзіўся ў 14 годзе ўвогуле. Божухна, чаму вы ўсе такія аднолькавыя імёны маеце? Я калі ты казаў 1905. Можа быць. Давай, ну, просто падзея зараз, я калі на вікі прачытаў, я дату яшчэ памятаў, зараз уже не памятаю. Просто гэта дакладна іншы Наполеон. Ну, інакш не сыходзіцца, так? Гэта ўнук брата таго Наполеона. Ну вось, тыпу, я спрабую зразумець даты гэтага Наполеона. Луіс Жером Бонапарт. Луіс Жером Бонапарт у мяне паказвае чамусьці, ну, іншае імя. Ось я зараз знайшоў Луіса Наполеона, але ён нарадзіўся ў 14 годзе, там, якога. Так, ён нарадзіўся ў 14 у Брюсселе. Это 1914, зусім не заходзіцца. Па датах. Далёкі родзіч. Ну так, там гэтых Наполеонаў, насамрэч. Процьма. Ну, карцей, ідзем да Распутіна. Proszę wybaczyć, czy pan nazywa się Grigori Jefimowicz Rasputin? Wybaczam. Przepraszam, po prostu szukam pana od tak bardzo dawna I spodziewałeś się śmierdzącego prostaka, analfabety, który naciąga chorych ludzi i twierdzi, że rozmawia z samym Bogiem. Już mówiłem, że ci wybaczam. Tak, słyszałem, zwłaszcza w Petersburgu. Słyszałem też o uzdrowieniach, nawet beznadziejnych przypadków, niewytłumaczalnych. A w co ty wierzysz? Так, мы зараз до яго звернемся, дайце мне момант. Мне патрэбны той, які ў 1860... Так, давайте. 1864. Наполеон. Наполеон III. Кароль Людвиг Наполеон Бонапарт. Угу. Президент Франції, добра. Але ён помер у 1873. Не, пачакайце-ка. А, не, а чаму рэна, блин. Не, гэта не той. Божухна, я чаму так складана? Угу. Людвиг Наполеон, Йозеф Бонапарт. Ага, вось гэты. Ну, добра, гэта хаця бы па датах сыходзіцца. Жорстка. Будзе лепш разбірацца з Наполеонамі, так. Не, ну я, шчыра, мне такая інфармацыя не патрэбна. This game is the best optimized RPG game I've played this year. I'm actually using it as my training for my Polish. I'm literally learning Polish through this game right now. В часі війни російсько-японський був губернатором військовим Єреваня. А, усьо, ну тоді добре. Тоді гэта сапраўды той, хто патрэбны. Дайте-ка мне момент, я свої кнопочки уключу, а то у меня кнопочки не працують. Незручно мне без кнопочек моих. Дайте момент. А то оно все равно табне мне з гульні. Оп. Кнопочки. Есть. Цудоўна, мои кнопочки на месте. I thought Polish would be easy for Belarusians to learn. I have... It is true, but there are some words that I just don't know. You still need vocabulary. It's like
the base language is yes, you can understand, but if you're not using that, you can't talk it. It's still like you can't really speak that language if you don't know the vocabulary or how the words are working. I have a base. I know like basic stuff, but I don't know words. I need vocabulary basically. That's what I'm doing right now. So I'm going through all of the notes. I'm reading all of the words I don't know. I'm starting to Google and that kind of thing. Давайте розмову з Распутіним. Так. З самого початку. Ми підходимо, прошу вибачити, чи пан називається Григорій Єфімович Распутін. Він одразу такий, я тебе вибачаю. Вибачте, просто шукав пана так довго, і ён потім адказує нам, що і сподівався знайти смердючого простака анальфабети. Що таке анальфабети? Анальфабети. Хто б ти ні був такі? Анальфабета. Неписьменне. По типу як алфабет. Алфабет. І аналфабет гэта той, хто не ведае. Неписьменно. Have you seen the clip on Instagram about the Chinese who speaks fluent Belarusian? Yeah. I have seen like a few of them even. Not people, that's the same guy. Yeah. Так. То бок неписьменнага, а які нацёнга, ну хутчэй за ўсё падманвае. Давайте кожны падманвае, нацягвае, нацёнга. Так. Отсек. Нацёгнаць. Так. Начать. Вось, начать. Не. Як мне у галоўную форму. Так. Нацекаць, націранне, нацераць, нацерпіце, нацешыце, не тое ўсё. Хутка ўсе вывучаць беларускую, акрамя самых беларусаў. Ну, мы дапаможам ім у гэтым. Мы гвалтоўную беларусізацыю будзем праводзіць. Вось. Такі план. Такі шлях. Так, ды, ну, я разумею, і хутчэй за ўсё гэта размоўная, тыпу, падманваць гэтых самых хворых людзей і сцвярджаць, што размаўляе самым Богам. Я ўжо казаў цябе, што я выбачаю цябе. Так, чуў. Звлашча. Што такое? Звлашча. А в основном галоўным чынам у Петербургу. Так. Чуў яшчэ таксама аб вылячэнні, уздаравення. Хутчэй за ўсё лячэнне. Уздаравення. Ну так, пра лячэнне, ён кажа. Уздаравення, нават безнадзейных прыпадкаў, нават безнадзейных выпадкаў. Нават нетлумачальных. А во што ты верыш? Першае, што верым у яго цудоўную моц, другие ожидаем сами упэўніцца. Ожидаем сами упэўніцца. Давайте так. Jeśli mi pan pomoże, uwierzę we wszystko. I proszę mi uwierzyć, że wszystkiego poza cudem już próbowałem. I znam znaczenie tego słowa. Jestem taumaturgiem. Skąd przyjechałeś? Вітаю, Potato. Так, по краху. He's great. I also want to speak Belarus as fluently as him. Yeah, that's cool. I'm not sure I can find the correct words for that, but I'm really honored. Like, it's really cool. It's really nice. I mean, not by that guy. That guy is cool, but I'm talking about you. You're cool. You're also cool.
Так. Выяснij, jak go odnalazłeś. Так, powiedz, że urodziłeś w Warszawie. Давайте, что скажем, что мы народились в Варшаве. Jestem z Warszawy, Czyli z Rosji. Polski. Z której Polski? Z tej rosyjskiej, niemieckiej, czy z tej części, która należy do Austrii? Z Warszawy. Masz jakieś imię? Wiktor Szulski. Spotykałem już na swojej drodze ludzi, którzy kłamali mi o swoich problemach, a potem rozpowiadali, że jestem szarlatanem. Po nich pojawiali się kolejni, z widłami i pochodniami, a ja musiałem znosić szykany, plucie w twarz lub ratować się ucieczką, żeby ocalić życie. I teraz ty mówisz, że jesteś czarodziejem z wymyślonej krainy, której nikt nie widział na mapie od ponad 100 lat. Wybacz moje rozbawienie. Jestem przed pierwszą kawą. Wybaczam panu i wciąż proszę o pomoc. Udowodnij, że jesteś taumaturgiem, a wysłucham cię. Удоводні. Это получается все, типу, удоводнить, доказать. Дайте-ка один момент зараз. Так. Добра, что-нибудь незразумелое, может быть. Давайте хутенько пробежимся. Откуль приехал? З Варшавы. Альбо з Росії. З Польщі. З якої Польщі? З той російської, німецької. Ти з той частки, якої зараз належить до Австрії. З Варшави. Може ім'я маєш? Віктор Шульський. Так. Уже споткався з такими людьми на своїй дорозі, які хлусили на кон своїх проблемаў, а потім розказували, що з'являюся шарлатаном. І за їх, після їх з'являлися наступні, з вілами і походнями. А мені приходилося зносити шукани. Ну, хоча за все, це саме, збігати. Зносить шукани. Шукани. Шуканина, что это такое? Пошуки, шукання. Ну. Потім, типу, його у розыскі зносять. Так, давайте-ка. На усілянький випадок. Усі слова, які не упевнені на 100%, усе проверяємо. Зносить. Адмяняць, зносить. Адмяняць, ліквідаваць, пераносіць, трываць, несці. Ну, карацей, перажываць пошукі сябе. Цікаво слухаць размову, калі ведаць, хто такі сапраўды Распутін. Ну, так, слухай, ён жа, калі зараз 1905, ён ужо павінен дзесьці мець доступ да царскай сям'і, не? Ну, то бок, гістарычна ён жа ўжо быў дзесьці набліжаны да яе, не? Альбо да гэтага яшчэ не адбылося, яшчэ ў будучыні будзе. Мне падаецца, гэта яшчэ ў будучыні, то бок гэта яшчэ пазней. Крышку пазней, але вось-вось. Ну, то бок, можа быць, пасля падзей гульні ён літаральна стане там сябрам сям'і каралеўскай. Царскай нават. Альбо хто іх там быў у гэты момант, імператор? Нават не ўпэўнены. Так. Плюcie w twarz. Tak. A ja musiałem znosić szukane. Plucie w twarz lub. Plucie. No, prawa. Ніяк мені не складається сказ поколь. Плють. Плюcie. Плючить. Я не упевнений. Я не буду, ладно, шукати. Плюнуть, ну може, ну глядзі, я не вельмі разумею сказ тады, а мне прыходзілася вытрымліваць пошукі, ну тыпу яго ў пошук адпраўлялі, ну, і за ім адпраўлялі людзей шукаць яго. Плюце в тваш, люб ратоваць уцечку, żeby ocalić życie. Plucie w twarz i ja by сказал, что хутчэй хлусіць у твар, альбо ратавацца, ну, збягаць карацей, ратаваць уцечку. По типу уцякаць,
і ратаваць сябе у тым, што ўцякаеш, я так разумею, так? Каб захаваць сваё жыццё. І вось тут у мяне, прычым тут паляваць у твар, няма ніякага сэнсу. Міколка другі, ўжо імператор. Вось, я вось нешта такое ў мяне. А зараз ты кажаш, што з'яўляемся чарадзеем з выдуманай краіны, якой ніхто не бачыў на мапе ўжо больш за 100 гадоў. Выбач мне маё разбавенне. Разбавенне. Разбавіцца. Маю па тыпу разбавення. Ну, типу, мої жарти по такого. Jestem przed pierwszą kawą. Ну, типу, мені jeszcze зранку рано, типу, jeszcze кави навіть не попив. Wybaczaję pana i wciąż proszę o pomoc. I все jeszcze pytają o допомозі. Докажи, что з'являюсь томатургом, а я... Томатургом, а вислухам тебе выслухаем. Так, добре. Przyjmij wyzwanie, pogodzić, przyznaj, że nie jesteś w pełni swoich mocy. Może мається на увазі, що йому полювали о... Може бить. Але не як знову сказники дивні. Плють. Ага. Що ж таки плювати? Я просто не разумею сказа. Ну, типу, сказ зразумелы, адзінае, што ніяк не злучаецца вось гэта паляваць. Для мяне дзіўная халера. Ну ладно. Так. Сказаць, што мы не ў поўнай сваёй моцы. W tym po części tkwi problem, z którym się do pana zwracam. To znaczy, że rezygnujesz? To znaczy, że spróbuję, ale nie wiem. Dobrze, już dobrze. Poznałem kilku takich jak ty, więc wiem, co potraficie. Znajdź w tej gospodzie coś, co należy do mnie i powiedz mi coś, co tylko ja mogę wiedzieć. Muszę najpierw mieć coś pańskiego i osobistego, żeby nauczyć się pańskiego śladu. To taki wzór, po którym rozpoznam pozostałe przedmioty. Powąchaj to. Добра. Шнур модлітевний. Ну, гэта малельная, карацей, шнур. Высужоны шнур модлітевny з 30 wełnianych wędzelków. Wędzełków. Wędzełka. Что такое wędzełka? Там у меня jeszcze шмат пытанняў, але давайте вось гэта. Wędzełko. А чому мне не шукає? Вензення. Ну, давайте вензення. Турма, строх, что? Не то. Вензення. Так, вензенне. Да божухно. Патерки, ну, узелки. Вензелик. Так. Зелек. Узелок, так, усё. Мне чант... Пишите толькі, калі вы прям ведаеце. Ну, пытальнічак ось Арагана пакінула з пытальнічкам. Вось. Калі ласка, калі вы не ўпэўнены на 100% і не паглядзелі зараз у слоўнік, то лепей не трэба. Таму што вы можете толькі перашкаджаць такім чынам. Таму што мне важна канкрэтна ведаць. Вось прям ведаць 100%. Так. Высужоны шнур. Высужоны. Это хутчэй за ўсё, якія ўжо такія пацёртыя, так. Высужоныя. Які адслужыў сваё, ну, добра, а заслужаны. У нашым выпадку хутчэй за ўсё ўжо зацёртыя.
Малельны шнур. А чаму ён шнур? Можа у яго ёсць шнур. Вяроўка шнур. Ключ чарада ёсць яшчэ. Шнур ключ. Каб вы разумелі, вось такое ёсць яшчэ. Так, шнур модлітэвны з 30 віўняных. Ну, добра, зразумеў. Так, бухаёнца ze шнураў горлівасць імпрэгнуе вельмі... Так, давайте, бухаёнца. Ну, хутчэй за ўсё бухаючае. Бухаёнца. Не ўпэўнены як. Бухач. Так, можна перакладчик, калі ласка. Вось он, бухач. Шугаць, валіць, ліцца, патыхаць, смярдзець, кідацца. Патыхнуць, кінуцца. Бухнаць і бухач. Ёсць два розных слова. Ну, хутчэй за ўсё першае, так. Чаму пар варыянтаў перакладу няма? Я пальцем у нее потрапіў 2 разы. Ну, глядзі, я як бы зараз галоўная мэта моя, гэта якраз таки нават не праходзіць гульню, таму што самы скарб для мяне гэта якраз таки магчымасць у камфортным мне асяроддзі карыстацца польскай мовай. То бок і пры гэтым карыстацца колькі заўгодна часу, нікуды не спяшацца. І тут самае галоўнае ведаць словы. Тое, што я спрабую, гэта якраз такі ведаць словы зараз, а не здагадвацца. Таму што з кантэксту можна падабраць вельмі шмат і разумець. Ну, ты як бы ты можаш лёгка здагадацца, што гэта за слово, нават калі ты яго не ведаеш. Але моя мэта набраць якраз такі крытычную масу словаў, якія я дакладна ведаю. І вось гэтай крытычнай масы ў мяне пакуль няма, мне не хапае. Я нават калі слова я здагадваюся, што яно значыць, я магу мець рацыю, але я не ведаю дакладна. І вось тут якраз такі сэнс якраз такі запомніць сабе вось гэтую пустэчу. Вось. Бухаёнца за шнура горлівасць. Што такое горлівасць? Я ўсё яшчэ не памятаю, што такое будзе ў гэтым сэнсе бухаёнца, але хутчэй за ўсё па тыпу як ліецца ад яе. Патыхае ад яе, смярдзіць нават тут ўсё гэта слово выкарыстоўваецца. Я думаю, што смярдзіць ад яе горлівасцю. Што цікава. Стараннасць, шчырасць, руплівасць і дбайнасць. Што? Я бы уяўлю, чаму яна можа смярдзіць. Ну, ж такое слово было выкарыстана. Ну ладно. Імпрэгнуе веўнеў. Так, імпрэгнуе. Маецца на ўвазе, хутчэй за ўсё. Імпрэгнуе альбо імпрэгноваць. Насычае. Ага, насычае. Насычае веўне. Гэта хутчэй за ўсё вось гэта веўне. Не? Не ўпэўнены нават. Не, мне не знаходзіць. Так. Давайте яшчэ дзе-небудзь пашукаем. Веўнеў. А чаму мне не знаходзіць такое слово? Я неправильно яго пишу, вось чаму. Вось чаму.
Слоўнік. Ось оно пэўне. І давайте польскі слоўнік на польскае же і тлумачэнне. Шерсть овец. Ага, ну добра. Утро, карацей. А што калі чытаць польскай? Тое, што ты чытаў раней, і тое, што дзе добра ведаеш тэкст. Праўда, магчыма, гэта не зусім для стрымоў. У сэнсе чытаць польскай. Ну, я трошкі не разумею, пра што. У сэнсе, што прачытаць штосьці, тыпу, я не ведаю, вядомую кнігу, так? То бок, якую я ўжо ведаю. Я думаю, што гэта цікава, калі ты ўжо маеш, калі ты можаш даволі лёгка чытаць. Ну, тыпу, ты ўсё і так разумееш, так? Збольшага хаця бы там на... Калі табе патрэбна, яно працуе, калі табе патрэбна дабіваць толькі некаторыя словы. І, ў прынцыпе, у мяне зараз гэта адбываецца. То бок, гэта я зараз раблю літаральна тое ж самае з той же самай мэтай, так? Але тое, што я чытаў раней, мне заўсёды трохі сумна перачытваць тое, што я ўжо чытаў. Калі я ўжо ведаю, што будзе адбывацца, я не настолькі зацікаўлены тым, што будзе далей. Зараз у мяне, я не ведаю, якой сітуацыі апынуся, я не ведаю, што Распутін пажадае, у мяне няма кантэксту, і таму словы, якія я магу прыдумаць сабе, што я іх ведаю, я іх насамрэч вось мне патрэбна прям гугліць іх, каб ведаць. Вось, разумееш, такім чынам атрымліваецца мая неабходнасць ведаў з'яўляецца частка майго геймплею. Вось гэта прям кайфова. Ну вось гэта мне дапамагае якраз такі запамінаць гэтыя словы лепей, таму што ад гэтага штосьці залежыць. У мяне ёсць адчуванне, што ад гэтага штосьці важнае адбываецца, што я штосьці, калі я штосьці прапушчу зараз і не зразумею, то я не буду разумець, што будзе далей адбывацца. А з-за таго, што я на стрыме, гэта мяне прымушае, таму што калі сам на сам, ты можаш сабе дазволіць расслабіцца. Так прасцей расслабіцца, таму што мозг не жадае працаваць. Мозг такая штука, мозг гэта машына для апрацоўкі інфармацыі, для таго, каб думаць, але ў той жа момант ён не жадае працаваць. З ім трэба, ну, як бы змагацца не самае правільнае слово, але рабіць так, каб ён заставаўся, ну, сканцэнтраваным пэўны час. Таму што мазгі не любяць вось прям думаць шмат. Мазгі заўсёды шукаюць, як менш выкарыстоўваць энергію. Ось. І таму якраз таки на стрыме гэта ўвогуле самы камфортны варыянт. Гэта тыпу я бы зламаўся значна раней і я бы не жадаў чытаць далей, але я чытаю, плюс я пераключаюся на вас, у мяне ёсць момант адпачынку, мозг такі, ну ладно, мы ведаем, зараз мы робім тое, што мы ведаем, а потым зараз раптоўна я зноў працягваю нагружаць яго. Так што гэта наадварот як бы добры пераходны перыяд для мяне, калі ў мяне не хапае вакабуляра. Пэўна лепей ніж Угу. Что такое уй? Уй. Что такое уй? Лой сала. Ага. Я не ведаю, что такое лой. Я таки... У нас есть такое слово, а я не ведаю, что такое лой. Ага. Ну, сало, лой. Вось такое вось штука. Я беларускія словы даведваюся з гэтага. Гэта сала. Ну, літаральна лой. Гэта беларускае слово таксама. Якога я не ведаў. Тлушч такі. Так. Я просто салам яго называю, ўсё. Ось. Лой сильных пальцев властителя. Так, давайте-ка полностью, у нас есть у всех слова подается. Так, дбаность, якая по сутнасці распаўсюджваецца ад гэтага шнурка, яна адчуваецца лепей нават, чым тлушч з сильных пальцаў яе спадара, ну, типу, властителя. Przedmiot pulsuje mieszanką błękitnego uniesienia. Mieszanką błękitnego uniesienia. O sztuku uniesienia. Uniesienie. Подъем, запал, захопление. Dobra. Предмет pulsuje mieszanką błękitnego... Jak ono jeszcze raz? Захопление. Пурпуровыя пасы і графітовыя. Графітовыя, блин, я нават ведаю, але я не памятаю. Графітовыя.
Графітове. Що за колір таке? Шери. Ну, колір графіта. Я здивлений, чому так. Завзентності. Що таке завзентність? Завзентность. Божухна. Так. Завзентость. Это лютость, заузянтость, настойливость. У выніку, што якія адчуванні мы унесення. Я уже забыл, что такое унесення. Мне падаецца, што трэба вельмі трымаць... Я казаў ужо, што унесення. Што за один раз можна толькі пэўную колькасць сабе прапіхнуць, тыпу словаў. Больш не атрымаецца. Вось, лепей, калі ў цябе на сказ ёсць одно новае слово і потым некалькі сказаў, які ты можаш спакойна прачытаць. Зараз у меня амаль кожны сказ, вось тут бывае, што цэлы сказ і шмат новых словаў. Так, блакітнае захапленне, пурпуровая пасія і графітовая, читаю, лютасць. Дотык да шнура палі гарыць, але таксама і прыцягвае. Добра. Życzenie Rasputina. Rasputin ma w sobie magnetyzującą gorliwość i pasję. To człowiek o przyciągającej osobowości, silny i zawzięty, na którym łatwo podążyć. Za którym łatwo podążyć. Co takiego podążyć? Jeszcze dyskelizium nam. Tak. Trzeba tylko... ja nie uczył. Podążyć, to nakierować, pospieszać, po typu следовать lepiej za nim. Trzeba tylko uważać, by się nie poparzyć płomieniem jego żarliwości. No raczej одночасово притягательный и небезпечный человек. Mój krótki переклад. Herbateczka. Что такое? Есть два варианта. Потерь же маш юшистку, чего потребуешь. Мы готовы отказывать, але пширзы. Что такое пширзы? Пширзы. Przyjrzeć. Приглядеться. Приглядеться для предмета. Ну давайте приглядеться. Dowiedziałeś się już czegoś? Dowiadł się czegoś. Dawajcie. Wrócę do pana za chwilę. Nie mogę się doczekać. Tak. Spostrzeżenia. Это наглядение, назирание. Это я бы переклал спостережение автоматично, як остерожение. Ну, по типу, нешта з осторожностью, так, але гэта не, гэта назіранне, нагляданне наше. Назіранне гэта інфармацыя, якія атрымліваеш, так, здобываеш, входząc в інтэракцыю з людзьмі і przedmiotami. Spostrzeżenia składają się w wnioski, źródła cennej wiedzy o świecie i wydarzeniach, które pomogą ci w różnych sytuacjach. Tak, podaється ўсё... Так, гэта інфармацыя, які вы атрымліваеце за тое, што ўзаемадзейнічаеце з людзьмі і прадметамі. Так, яны складаюцца ва внёскі. Гэта крыніцы цэннай ведаў і цэнных ведаў і о свеце і падзеях, якія дапамагаюць табе ў розных сітуацыях. Так, перцепция на предметах. Таматурговия выдает перцепцию, которая позволяет им отчитывать
pozostawione na przedmiotach emocje, czyny, słowa i myśli innych ludzi. Tak, dramaturgi володують перцепцією, яка дозволяє їм считывать покинутые на предметах емоції, czyny, это, ну, по типу, учинки, слови і думки інних людей. Каб даведацца, так, żeby je poznać, musisz wystarczająco rozwinąć wymiary serca, czyny, słowa lub umysłu. Wymiary. Wymiary, по-моєму, було. Wymiary. Вимір. Так. А міри? Міра. Ну добре, я так розумію, це наші здольності. Ось серце, чин, слово або умисел. Ślady. Na niektórych przedmiotach zostaje ślad osobowości osoby. Przyjmuje formę. Nieznany widzisz go po raz pierwszy. Znajomy widzisz go znowu, ale nie masz pewności, do kogo należy. Pełny, a dokładnie wiesz, kto go zostawił. Ślady ujawiają się tylko wtedy, gdy zdasz test percepcji na przedmiocie. Ага, то у нас є способності, є характеристика ніякої перцепції, і ми з розною упевненістю можемо слід на предметі докладно зрозуміти. Наприклад, невядомо, гэта ўпершыню мы ўвогуле бачым, гэта, конечно, не зусім нам невядомае. Знаёмы, гэта мы ўжо дзесьці бачылі, але чый невядома. І калі мы упэўненыя, мы ведаем дакладна, каму ён належыць. Rozejrzyjmy się tu. Ну, давайте-ка. Вось яны сляды, так? Kto by pomyślał, że drzemią w nim takie pokłady namiętności? Так, ślad pełny, Rasputin. My ведаем, czym komu on należeć, tak? Modlitewnik, молельник. Ozdobiony modlitewnik w rycie prawosławnym. Tak, rycie, что такое? Rycie. Не рэціна, гравюра. Просто рыце гэта самае, там просто капаць у сэнсе. Рыце значэнне. Co to znaczy? Rycie, co to znaczy? Давай-ка. Так, ну гэта капаць. I nie uczyć się czegoś, to robić coś długo, z wysiłkiem. Я так разумею, что это будет как гравюра, нечто такое. Потому что мне подсказывает только слово типа копать. Вот такое. Вось рыт. Rysunek wgłębny wykonany za pomocą jakiegokolwiek ryłca w twardym materiale. No, grawiura raczej. Grawirowany. Wibruje przeciągłym jękiem rozkoszy. Co такое jęk? Jęczyć? Typu. Что это такое? Jękiem. Jękiem. Jęk. Jęk, stogun. Okej. Jęczyć. Tak, wibruje przeciągniętym stognem rozkoszy. Dotykiem jedwabiu. Jedwabiu. Такое jedwab. Jedwab. Amal... Ну, jedwab. Ось, шовк. Ось все, jedwab. Ага. Шовк, jedwab. Добре. Jedwab, так, ну, дивно, так? Я просто, ну, ведаете, типу, я, ну, некоторые слова просто не познаю, я их просто не познаю. Крыху шовка. Z zapachem dworskiego. No typu niekie pudry. Dworskiego. No хоча to все двор. No, to może być dworzec, jak po typu pałac. Jednak to, co miękkie i ciepłe,
przeszywają również ciernie zbliżającej się Bożuchna. Так. Ну, Янка это Янка, Ядвам это Ядвам. Ну, дивно, так? Так. Jednak to, co miękkie i ciepłe, przeszywają również ciernie, zbliżającej się rozłąki i tęsknoty. Ja byś, no, po typu, ja sens zrozumiał, ale ja słowy nie rozumію. Przeszywają ciernie i ciernie, no po сутности. Ciernie, давайте z jej poczniemy. Ciernie. Ciernie, ciernownik. Сапраўды? Czarnownik, nabliżający rozluki i tęsknoty. Ja nie rozumiem. Przyszywają, гэта хутчэй за ўсё працягнута. Ну, типу, такое. Przyszywać. Перашываць, пронизывая. Вось, ну, пронизанное. Адвожыць вакзал. Ён яшчэ перакладаецца як палац. Я ў слоўніку падглядзеў. Гэта не я прыдумаў. Ну ладно, я не вельмі апошні сказ зразумеў, выключна за таго, што я не упэўнены, як гэта слова перакладаецца церня. І, ну, па сутнасці яго я не разумею, але, ну, адчуванне нейкай разлукі. У нас няма, не хапае, каб яшчэ даведацца інфармацыі, у нас не хапае сілы вымяру чын. Добра. Наментносці. Што такое наментносць? Наментне, давайте. Страстна, горача, моцна. Страсць Распутіна. Хто бы помыслил, że w tym клеше... Что такое клеш? Клешч. Угу. А чому не клеше, а не клешчы? Нешто такое. Клешче. Что такое клеше? Ну, там дворского было. Давайте. А могу попросить шеи скласти с новыми словами, ты же их записываешь. Вось проблема в том, что не записываю. Я хотел, у попередний раз я это агучыў, на сёння я не рыхтаваўся, потому что у мяне тупо, я сёння стрым пазней пачаў, у мяне у банк патрэбна было пад'ехаць. Ой, з рахункам сваім паразбірацца. І я, па сутнасці, я сёння не быў упэўнены, што я стрым увогуле запушчу. Не, клеш, тут справа ў тым, што калі бы гэта быў клешч, так, ён быў бы клешч. Але гэта клеш. Я не ведаю, што такое клеш. Ні на воднай мове. Вось, і я... Давай зараз я яшчэ заставим. Мне толькі клешча выдае пошукі ўся условнік. Я не ведаю. Так. Некалькі простых сказаў практыкаванняў з кожным словам асобнае, а потым тусаваць іх, каб ты перакладаў іх такім чынам лепей запамінаў. Адзінае, што тыя шыі могуць і лухтувана выдумляць. Яны могуць, але я скажу, шыі базавана на гэтым самым. Калі ў яго хапае з чаго браць інфармацыі, напрыклад, просто колькасці словаў на польскай, то калі яму было дастаткова польскай дано, то ён будзе нармальную польскую, ну, польскую разумець, як бы, ну, у сэнсе, што ён будзе нармальна, менш, ён прыдумвае тады, калі яму няма чым запоўніць, разумееце? То бок, калі яму па сутнасці не хапае інфармацыі просто. І тады ён пачынае выдумваць, прыдумляць там просто, што, абы што. Вось тады звычайна адбываецца. Альбо калі вы занадта доўга яго адказ слухаеце. Ну, такая справа, што для чаго ёсць у розных шаішак ёсць кантэкст абмежаваны. То бок нельга больш за пэўную колькасць кантэксту вам і даць шаішцы любой LLM-кі.
Таму што яна пасля гэтага статыстычна пасля гэтай колькасці яна пачынае поўнасцю ўсё пераўтвараць у гэтую самую ну яна просто далей галлюцыніруе абсалютна поўнасцю галлюцыніруе, то бок там ужо складана знайсці адэкватныя выразы, яны просто ў галлюцынацыю звальваюцца. То бок кантэкст абмежаваны не нейкімі там тэхнічнымі абмежаваннямі, ну як у пэўным сэнсе тэхнічнымі, а ў сэнсе таго, што далей не будзе хутчэй за ўсё маць ніякага сэнса размову. Так, у вербам я глядзеў і ў польскім слоўніку SGP. Слоўнік языка польскага, вось там. Я увёў гэты клеш і няма нічога такого. Я бы сказаў, што ён хутчэй за ўсё клешч. Таму што там, але там в тым клешча там было бы CZ яшчэ. Тут не хапалі 2 літр для гэтага. Так. Хто б падумаў, што ў гэтым кляшчы спяць такія поквады. Што такое поквады? Наконт запамінаць, ты, ну, у прынцыпе, да, я не дачытаў. Я сёння перплексіці хвілін 5 даказваў, што ў беларускім алфабеце ёсць літара Ё. Упёрты як баран, такі ж разумныя. Выдаў мне купу спасылак доказаў, дзе нібыта гаварылася, што Ё няма, і па кожнай быў поўны алфабет, дзе літара была. Ну, гэта самае, я кажу, гэта колькасць, проста колькасць. Яны ж не шукаюць актыўна. Ну, тыпу, іх пошук у інтэрнэце гэта таксама вельмі ўмысная такая хрень. Ось. Але гэтае, наконт ідэі агульнай, ідэя неблагая. Мне проста нават 1,5-2 гадзіны стрыма на польскай, гэта ўжо даволі неблагі. Зараз пакуль гэта вельмі напружваючая штука. Яна прям напружваючая. Таму я думаю, што варта мне пакуль развіць, як гэта, прамацаваць гэтую цягліцу, так, то бок, каб мне было гэта не складана. І калі мне стане не гэтым самым як яно. Калі мне гэта стане прасцей, то тады можна дадаваць сабе ускладняць задачу. Ну, тыпу, дадаваць сабе яшчэ штуку, якая мне дапаможа запамінаць. Зараз мне пакуль я перагружаюся проста тым, што нават перад мной ёсць. Можа гэта кліше? Ну, я думаю, што просто гаворка пра Распуціна, наколькі я разумею, таму што далей ідзе пра маску, што хаваецца за ім такі выбітны коханак, вось там, карацей, хаваецца. Так што я думаю, што гэта пра клішча ўсё яшчэ, але не хапае 2 літр проста. Ці што ў такім клішчэ поклады, я так і не нагугліў. Поклады. Гэта пласт, слой, поклад. Добра. Так. Што ў ім хаваецца такі пласт гэтага самага. Як яна, наментнасць гэта была, як яна. Не лютасць, божухна, эмоцыя, карацей. Эмоцыя, якая, тыпу, як каханне. Ну ладно, неважно. Напрыклад, за маскай лекара хаваецца, о дзіва, выбітны каханак. Узалежняjący od siebie serce i ciało. Uzależniający od siebie. Ja nie rozumiem z wyrazem, nie хоче, że słownik тут nie pomoże. Nie dopomoże. Uzależniający od siebie kobiecie serce i ciało. Ну, я так маё паразуменне, гэта што тыпу ён аддаў сваё сэрца і цела нейкай жанчыне, так? Але чаму сказ пабудаваны як узалежняjący od siebie kobiecie аддаў ад сябе узалежняjący? Узалежняць. Ставіць узалежнасць, становіцца залежным ад сябе, ну уже типу сказ дзіўна будуецца трошки. Не, наментнасць гэта не жарсць, гэта цяга альбо моцнае пачуццё. Мне чамусьці лютасць першая прыйшла, але ну
Ён каханак там ва ўсё. Можа, то jedna з яго уздравіцельскіх метод. Добра. Вось гэта чын, нам не хапаем праверкі, каб было больш інфармацыі адкрыць. Слова. Брудна міска. Не хапае. Але мы ведаем хто. То бок мы ведаем, што яна распуцінская, але мы не ведаем дакладна дэталі. Лосяніца. Нажэнне пакутнае сужаецца до добравольнага умартвяння цяла. Ну, карцей той, якой сябе збіваць. Дарэчы, яна не адзначана, каму яна належыць. А я не магу зноў паглядзець яе? Ладно. Можна яшчэ сабе знайсці, мне цікава. Не, няма. No dawajcie z nim porozmawiam znowu. Czego się dowiedziałeś, czarodzieju? Cóż, jest pan gorliwym człowiekiem. To przenika wszystkie poziomy pana osobowości. Wiarę, namiętność. Nie bardzo imponujące odkrycie. Jeszcze nie skończyłem. W Petersburgu zostawił pan za sobą jedną bardzo oddaną i bardzo młodą dwórkę. Przynajmniej jedną, mój drogi. Siadaj. Покинул двурки. Что это нахрен значит? Там я с дворцом... Powiedz mi raz Это jeszcze, дворski? Dlaczego mnie szukałeś? Двурка. Давайте-ка, двурка. Ладно, двор. Есть просто двор, помещицкий дом, двор на маёнтак. Двурские. Придворные, поместные. А двурки... Двурка. Давайте. Не лично то, что мне вербом не подказывая слово, але... Двуйка, дружка, дворак. Давайте дворак, придворны. Не ведаю. Карацей, нешта пакінуў ён ўсё ж таки дворку. Не, там дворскі. Нешта, ну, я так разумею, што маёнтак нейкі ён пакінуў. Так, давайте-ка. Што-небудзь незразумела ёсць. Што даведаўся чарадзей? Ну, што ён з'яўляецца гарлівы. Гарлівы гэта тое слово, якое мы гуглілі, і гэта як гэта люты чалавек. Вось, лютасць там была. Гарлівасць гэта была лютасць, по-моему. А не, дбайны чалавек. Гэта не наадварот гарлівы, гэта дбайны, наколькі я памятаю зараз. Горлівы. Старанны, шчыры, руплівы, дбайны. Вось, правильно, я правильно запомню. Што ён гарлівы, гэта значыць, што ён дбайны чалавек, і яго праходзіць праз усе яго ўзроўні яго істоты, веры і яго пачуццёў. Так, у мяне зараз, можа быць, адваліцца навушнік. Давайте-ка я куды-небудзь тыркнуся. На зарадку яго трохі паставлю, а то у меня зараз навушнички отвалятся. Так. Так, не bardzo imponujące. No, typu nie wielmi wielkie odkrycie, ja tak rozumiem. Imponujące. Zaraz będzie imponujące. Imponujące. Jak imponuje? No właśnie. Znaczne, nie wielmi ważne odkrycie. Nie wielmi imponujące odkrycie. Jeszcze nie skończył. U Petersburgu покинул за собой одну вельму отданую bardzo młodą dwórką. Вось тут не мае некага сэнсу. Пакінуў одну вельмі адданую і вельмі маладую дворку. Што гэта нахрен? Ну, я разумею, што гэта дворфка, вельмі лагічна. Толькі проста, што гэта пра жанчыну гаворка, толькі яна... Чаму яна дворка? Придворную, типу?
Przynajmniej jedną. Przynajmniej. Przynajmniej. Tak. Przynajmniej. Принаймні. Угу. Принаймні єдна, мой дорогі. Сідай. Так, розповіді мені яшчэ, для чаго мяне шукаў. Маленькая жанчына, 1,45. Ну так. Dwórka książk. Kobieta należąca do grupy przybywającej stale blisko Cezarowej, królowej lub księżnej. Towarzyszczą władczyni w codziennym życiu. Ну, короче, притворная. И все. Это яна может быть это самое. Ну ладно, хрен его ведает. Ладно, нас яго двурка гэта з Петербурга нас не вельмі цікавіць. Давайте про проблему. Kilka lat temu podjąłem próbę schwytania dzikiego salutora. Skończyło się to dla mnie utratą kontaktu z moim pierwszym salutorem. Nie mogę przez to rozwijać swoich umiejętności. Wiem, że mój upyr tam jest. Czasem się manifestuje, ale nie czuję już więzi. W zasadzie to z każdym dniem tracę ją coraz bardziej. Jeśli ona zniknie, mój umysł, stracę poczucie rzeczywistości. Popadnę w obłęd. Nie wiem, czy mogę ci pomóc. Угу. Добре, ну, по сутності, ён распавёў тое, што мы ў нататках чыталі. Так. Некалькі гадоў назад паспрабаваў захапіць дзікага салютора. Але скончылася гэта для мяне стратай кантакту з маім першым салюторам. Так. Не магу зараз карыстацца сваімі здольнасцямі, але я ведаю, што мой упыр там дзесьці ёсць. Час ад часу ён маніфестуецца, але сувязі з ім я ўжо не адчуваю. Так. В засаде. Так. Засада. Правило основа. Принцип, правило, основа. У принципе, с каждым днем губляю яго ўсё больш. Калі полностью знікне мой розум, згубіць адчуванне рэальнасці. Попадне в обленд. Обленд. Что такое обленд? Обленд. Вар'янство. Добре. Не wiem, czy mogę ci pomóc, każe ją. Nie ведаю, што можа нам дапамагчы. Зноў ганарлівы адказ. Сказаць яму, што ён можа нам дапамагчы. Сказаць, што мы гатовы яго благаць. Благаць. Угаворваць, маліць яго. Ну, грошы да яго... Блін. Справа ў тым, што Распуцін вядомы быў сваімі вечарынамі, карацей. Таму што, карацей, ён там такое рабіў селянка ў палацы, таму я думаю, грошы яго цікавяць. Адказ з гонарам, мне не вельмі бачна на тэлефоне. Калі браць такія адказы, гордасць будзе расці, да гэтага некаторыя варыянты потым могуць быць адкрыты ці, наадварот, закрыты. Давайте пакуль, давайте, ганарлівыя. Mam pieniądze, jeśli o to chodzi. Rozdaj je potrzebującym. Mnie nic po twoim bogactwie.
Miałem na myśli, że nie wiem, czy jestem w stanie ci pomóc. Mój dar to coś, co dostałem od Boga. Jednym pomogłem, innym nie wiem. Nigdy też nie leczyłem taumaturga. Może wystarczy, jeśli zrobi pan to samo, co innym. Spróbujmy. Dobra, dawaj, leczy. Słuchaj się w mój głos. Jesteś bezpieczny. Jak długo słyszysz mój głos, jesteś bezpieczny. Pozwól mi zajrzeć do swojego umysłu. Pozwól mi spojrzeć twoimi oczyma. Wpuść mnie. Gdzie ja jestem? Rasputin. Tak. Nikogo tu nie ma. Dobra. Opa, a właśnie nasz upór. Только что znikł. Muszę się stąd wydostać. Nasz upór jest. Co to za dźwięk? Łańcuchy? Ślepcze. Nigdy nie potrafiłeś pojąć nauki dostrzegania oczywistych rzeczy. Wciąż nic nie widzisz? Czego niby nie widzę? Twoja skaza przesłania ci wzrok. Od zawsze przesłaniała. Duma. Twoja przeklęta duma i poczucie wyższości. To chyba po tobie, ojcze. Przegrasz, głupcze. Zawsze przegrywasz. Przegrywasz nawet z samym sobą. Nie widzisz, ale czy chociaż słyszysz? Jesteś słaby, głupi i ślepy. Słyszysz? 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 Widzę, ojcze. Wyraźnie. Długo będzie jeszcze leżał? Zamieść chciałam. Gdzie Rasputin? Na cmentarzu. Złe mary odpędza i uokojenie ludziom daje. Dobrze się czuje? Tak. Zdecydowanie tak. Zamieść chciałam. Już się zbieram. Dobrze cię zobaczyć. Jeszcze takie słówieść вернулася. I coś jeszcze. Widziałem go tak jak ciebie teraz. To nie była zwida. To był salutor, niespętany paktem. Dziki. A jeśli tak, to znaczy, że we wsi jest ktoś, kto ma skazę, która go przyciąga. Do mnie mówił? Modliłem się. Zamieść chciałam. Вітаємо chyba зірське. Так, добре. Глядіться, що довідалися. Було у нас пробачення, де був Танта, який казав про те, що ми там туповаті, гонорливі і глухі, ні халери, ми не ждаємо слухати нікого, і ось це все. Вось. І після, окрім гэтага, ми побачили яшчэ аднаго, сувязь вярнулася з нашим упыром. Але пры гэтым яшчэ мы пабачылі іншага салютора, то бок гэта значыць, што ў горадзе ёсць нехта з хібай, дзякуючы якой гэта, за якой як бы гэты салютор і ходзіць. Зараз шукаем якраз такі, да каго ідзе дзікі салютор.
Зараз мы можам пайсці да Распуціна альбо шукаць вось гэтага чалавека. Цікава, у трэцяй асобе размаўляе жанчын. Чаму? Доўга бэндзе яшчэ лежаў, гэта яна пытае, ці доўга ты будзеш яшчэ ляжаць. А ў польскай ты бэндзе, то бок будзеш, і потым кажаш у мінулым часе. То бок доўга будзеш, яшчэ ляжаў. Вось так, у польскай. Дом не мувіў. А што дзіўнага? Для мяне проста гэта падаецца так і правільна будаваць сказ на польскай, не? Ты, ну, дом не мувіў. Ну, по... Да, мне казаў. Бэндзе, ну, будзе. Ну, я выбачаюся. Ну, бэндзе хцяў. Типу... Буду хацець. Ну, яна ж не пра сябе, яна пра да гэтага звяртаецца. Я не бачу праблемы ў Юджин. Ну, типу, што, мне падаецца, гэта правільна, не? Толькі так і ведаю. Ну, гэта, мне падаецца, толькі адзіны спосаб, як ведаю, як сказ будаваць. Так, задание посядаю в виде целей. Свободнее выберешь ten, który chcesz śledzić. Dobra, у задания у шмат целей можно выбирать любую. По убранию нового целью ten wskaże ci drogę. Czasem ta droga jest na tyle tajemnicza, że umyka nawet wytrawnemu dramaturgowi. Bez obaw. Tak, tak. Вытравнему, гэта, я так разумею, тренированному. Вытравны, вось. Досвідчений, ну так. Досвідченому драматургу без обав. Що такое? Обава. Без страху, без... Позостання цілі до старшого способу на розв'язання задання. Ну, короче, руши наперед і буде все добре. Повинно було бути, довго бендіш ще лежав. Ні, ну так я наш з повагою до пана. Ну, то що... Тебе з цим проблема? Так я наш про пана, типу, каже. Мяркуе яно дастаткова жвавае, каб рабіць атата іншым, але недастаткова высокага чыну, каб расці на ты. Ну так. Так, у мяне ёсць... Вось цель. Co my tu mamy? Опа, тут думачка нейкая. Się gapić będą, ale nikt się nie ruszy. Tylko Wesna przyniesie, Wesna pomoże. A jak coś Wesnie pomóc trzeba, to nikogo nigdy tutaj nie można znaleźć. Nie twoje to nie rusz. Nazjeżdża się jeszcze takich. Tfu. Добра. А можна повністю розкрити? Ось, пушоне ябко. Так. Кармачинове отучене ябко. Кармазинове. Давайте упущене. Упущать. Згублене яблоко. Кармазинове. Кармазинове. Это кармазинов. Ярко-червоне. Добре. Это колір. Отучене.
Обтучений. Не-не-не. Обтуч. Давайте обтучить. Отбить. Отбитое яблоко. Ну, добре. Это так само зрозуміло. Весна була розтрещена. Упустила кош з овоцами і заставила за собою таєдної сироти. Весна заставила на овоцу свій виразний слід. Складається з трепочającego в паніці серця, трапещущего в паніці серця і затиснутого болезнью горла. Так, якщо того з'явку смакував би чистим страхом і на когось боїться. Слід певний, весна. Ось, і коли ми шукаємо... А чому два шляхи туди, а мені показує на мапі сюди? Дивно. Бачите червона мапа? Можна мапу очинити? Ось вона показує. Тіні старих грехов. Отшукай особи ze сказу, który pragnie dziki salutor. Шукаємо його, так? Чомусь тут показано. Але мені показує ще, що можна йти в інший бок. Ходимо, шукаємо собі. Добре. Ревелио, ну реально. Dramaturgia mnie nie myli. Coś Opa. tu jest. Ну-ка. Генч. Мертва генч. Хтось любив щось задушило ten генч. Так, добре. У нас два пункти навіть є з травматурги. Це їх можна використовувати на щось, так? Пункти травматургії. На окладці гримуару видніє доступні пункти травматургії, які можеш видавати на дrzewku. Купуй уліпшення умітності, доскональ свої моці в обрębie довольного обрębie. Так було зрозуміло. Обрębie. Обрębić. Обрубить. Добре. Swoje moce w obrębie dowolnego wymiaru oraz poluj na salutory, co pozwoli ci na dalszy rozwój. Ось на контрревеліо, літерально у тим самим, як же ж він, Hogwarts Legacy без конца бігаєш і тиркаєш ревеліо, одно і то ж. Так, ось вона перцепція. Ага, і вось у нас па сутнасці, у нас ёсць перцепцыя сэрца, гэта ідзе ў бок гэтага самага упыра, і далей можна развіваць праз упыра, правильно? Які прикажу, на? Так, а я згубіў. А вось оно. Так. Наше поляпшэнне гэта нашы атакі. Гэта што? Сказы. Вели людзі ма сказы, але тільки тому торгові są свядомы іх існенню. Są one rysami na osobowości, które rodzą się w wyniku burzliwych doświadczeń. To do nich gną salutory i to one pozwalają młodym dramaturgom zawrzeć pakt z ich pierwszym salutorem. Twoja skaza jest duma, jeżeli będziesz ją pielęgnować poprzez dokonywanie odpowiednich wyborów, czasem płynie na bieg wydarzeń. Гэта наша сказа. А сказы гэта якраз такі хібы. Наша хіба гэта ганарлівасць, якая дазваляе нам як бы так памер сэрца сэрца. Вось і наш упыр, і наш упыр гэта ёсць наш салютор сэрца. Пры гэтым ёсць яшчэ палепшаная версія. Слухайце, мы літаральна гэты як ён майстар пакемонаў. В некотором сенсе.
Tak. Перцепция умысел, чин. А у меня только один на сердце есть, так? Я не могу это полепшить. Не могу. Чекайте-ка, что это у нас? Умысел. Фортуна дозволяє нам проривати ход ворога. Так, сила у мяру слова. Блин, я навіть не уповнена, що нам взяти. Просто мне показано, ось тут один, як зелененький плюсик. А, гэта за майго сказа я на адзінку атрымала туды. Добренько, добренько. Давайте, глядячы на час, мы яшчэ паклупаемся. Я думаю, яшчэ паходжу і тут што-небудзь параблю. Адзінае, што я скажу, давайте план на тыдзень на гэты. На гэтым тыдні мы далей у аўторак і сераду будзем займацца перакладам Disco Elysium. Там ёсць чаго парабіць. У нас ўсё яшчэ не зробленыя размова з нябожчыкам у нас не скончана. Яе выпраўляць і адправіць гэта самае. Адправіць іншым, рэшце каманды правяраць. Вось, потым мы да яе, можа, вернемся. І калі паспеем, яшчэ будзем далей тады мерагаловага рабіць, таму што яго варта будзе зрабіць. Па рэзультату гэтага тыдня будзем вырашаць, што будзем рабіць на наступным, таму што я зараз не ўпэўнены яшчэ, што мы будзем рабіць на наступным. У чацвер у нас перамагала, хто у нас перамог? Давайте прям у чаце. Мне назва нешта круціцца. Так, winner. Пераможца. Пераможца у нас The Lost Vikings. А, так, дакладна. Згубленыя вікінгі. У нас пераможца, і мы ў чацвер будзем гуляць у The Lost Vikings. Такі прыкладна план. У пятніцу мы ўсё яшчэ не ведаем, што мы будзем рабіць. У пятніцу мы будзем гуляць у тое, што пераможа ў чацвер. На легенды Грымрок адправляецца 900. Дзякуй вялікі. І яшчэ 900. Дзякуй вялікі. Пакуль далей клупаемся. Что гэта у нас? Hazard дае 60% шанец на задание подвойных ображень. 60% на то, что мы 2 разы пошкоджены. Давайте один закинем. Угу. Манипуляции сердцем дае. Может быть, варто разогнать до... Акція-реакція. Додатковая здольність, наша здольність гэта. Утварками, улучками сюди можна прописати потім буде. Я думаю, варто до упира до максимуму дойти, а потім поглядеть, може бути. Это что? Соль на прогу. Соль на прогу хрони przed не... Зараз. Нехтяными гостями и иными нечестями. Ну, короче, соль на порогу хтось рассыпал специально, как оборониться. Poczekajcie, тут z żonczyny można porozmawiać. Niedoczekanie twoje. Oddalam taki wyrok. No i mówiłem, że tak będzie. A sam chciał do ciebie przychodzić. Pierwszy był do rozsądzania. Ja swoje powiedziałam i zdania nie zmienię. Zabierać się stąd, bo już się gapie złażą. Nie gapie, a świadek. A niech słucha. Bezstronnie podejdzie do tego. Panie, ten tutaj kłamca i złodziej pamiątkę po mojej matce mi ukradł. A ta czarownica mówi, że mam mu jeszcze swoją gęś oddać. Boś mi moją zadusił. A mnie żadne szkiełka po twojej matce potrzebne do niczego nie są. Bo jak żeś gęś zadusił, to wiadomo, żeś ty to zrobił. A że ci Bogdan Wisiorek kradł, to nie udowodniłeś. I gdzie tu sprawiedliwość? Skłócenie sąsiedzi. Między kłócącymi się chłopami leży martwa gęś, która jest tu ewidencją kością niezgody. Jeżeli szeptucha ma rozsądzić spór, to lepiej, żeby zrobiło to szybko. Za chwilę dojdzie do rynku czynów.
Карацей, яны тут спрачаюцца і можна, блін, каб бы дыялог я яшчэ прачытаў. Там было даволі шмат слоў, якія я не ведаю. Але сутнасць такая, у іх канфлікт, і вось гэтая шаптуха нейкая, яна спрабуе разабраць гэтую праблему. Так, сосенскі котня. Углядно на то, że sąsiedzi pokłócili się o zaduszoną w zemście gęś. Klasyka gatunku. У меня есть варианты. Стать на бок Анатолия. Вось гэты чел злева. А, ну вось мой диалог. Не чекanie twoje. Oddałem taki wyrok. No i mówiłem, że tak będzie, a sam chciał do ciebie przychodzić. Pierwszy był do rozsądzania. Блин, столько слов, а я уже трохи подстомлены, мне глянуть уже гуглить их усе. А ось. Я свою powiedziałem i zdanie nie zmienię. Zabierać się stąd, bo już się Gapik złażą. Боже, реально прям кожная фраза и там есть нечто. Не Гапи, а свядок. Ну что, свядок это Светка худшая. А Гапи это хрен его ведает. Блин, реально я уже просто подстамился. Тому я попши вырок. Попши. Это послухать. Попши. Попшeć. Потримать виснову шептухи. Шептуха що каже? Бо як жесть гей задусив, то відомо, жесть ти то зробив, а жесть Бодгун візерок квадру, то не удоводнилось. Я не розумію до конца конфликта, може, і це проблема. І мені лянутно розбиратися. Можна, у нас есть серце першого узровня, можна спробувати супокоїти його, ну, так Анатолія вже так чела. Давайте Anatolija uspokojmy. Może posłuchaj spokojnie słów mądrej kobiety. Op. No, w sumie to... Przepraszam, Bogdan. Опа, повпливали на його. Ну джедай, блін. Właś i mów, po coś przylazł. Я зацікавилася така, типу, ну-ка, іди розказуй, що, чому прийшов. Я на гэтым, може, буду скончувати, тому що я вже подстамився. І мені все одно йти працювати треба буде. Так що я би... Переключатися на ніяку іншу гульню сенсу особисто нема, бо літерально, може, 20 хвилинок погуляємося. А поки я переключуся, і тако менше. Ось, тому давайте на гэтым буду скончувати. Я вам пропоную... Ви думали, гэта не толькі пакемоны. Ну, так, джедайскія пакемоны, яшчэ Ревеліо з гэтага самага, з Хогвартс Легасі. Карацей, усё адразу. Ну, на працы пачну, так. Добренька. На гэтым буду скончваць. Давайте глядзець, хто у нас што робіць. Вітаю, гулец. Вітанушкі. Своечасова. Вельмі своечасова. Я уже скончваю на сёння. Так, глядзім на Twitch. Twitch. Бачу. Усе на месцы, гуляю Диспач і Дед Максим у The Long Dark. Давайте да усе на месцы. Я сам глядзець не буду, бо мне Диспач цікавы. Вось. Я не жадаю сабе спойлерыць, але я вас адпраўлю, павітаюся і сыйду. Давайте да яго. А я пойду далей працаваць. Заўтра у нас Disco Elysium. Будем Disco Elysium займацца. І будем дабіваць ужо нябожчыка. Недабіты там вісіць. Добренько. До побачення.